Ну што, думалі, я гэтак і не з'яўлюся? Пахавалі мяне, як і спадзевы на змены ў краіне. Выкусіце. Ну добра, не будзем марнаваць часу. Тыя, хто ўжо прагаласаваў датэрмінова, могуць адпачываць. Вы ўжо абралі сваю будучыню. Без надзеі на паляпшэнне, затое з пагрозамі, прыніжэннямі і прымусам, якімі вас загналі на ўчасткі датэрмінова. Ну альбо папросту з вашай жа дурасцю. Астатнім пытанне. Вы збіраецеся ісці на выбары? І што вы будзеце выбіраць? Прозвішча на паперцы ці будучыню сабе і краіне? Напэўна ж, будучыню. А хто з кандыдатаў распавёў вам пра будучыню? Якою будзе краіна праз 5-10 гадоў, ведаеце? Абяцанкі чарговых сацыяльных падачак не ў лік. Умацаванне рубля, падвышэнне заробкаў і пенсіяў, абніжэнне падаткаў і камуналкі хочуць усе. Але за якія грошы? Дзе грошы, Саня? Ці хто там яшчэ? Дык што вы хочаце выбіраць на выбарах, арганізаваных тымі, каму гэтыя выбары не патрэбныя? Тымі, хто лічыць уладу сакральнай і дзяліцца ёю з вамі, смяротнымі, не збіраецца. Зрэшты, а ці выбіралі вы іх на месца Бога? Хтосьці скажа: а хто іншы? Хто замест? Вось апазіцыя. Ну хто яны такія? Што яны за гэтыя больш як 20 гадоў зрабілі? Адно языком малоць могуць. А вось бацька, той усё робіць. Хай не ўсё атрымліваецца, але ж ён хоць нешта робіць. Стаяначка, а што магла зрабіць апазіцыя? Якія ў яе былі магчымасці? Зірнем з іншага боку. А што зрабіў за гэтыя больш як 20 гадоў Лукашенка з усімі ягонымі магчымасцямі? Не трэба тут пра стабільнасць, не распрададзеныя заводы і абы не было вайны. Гэтымі байкамі сыты не будзеш. Усе адказы ў вашых гаманцах і планах на лета, штодзённым рацыёне і колькасці наведванняў тэатру за месяц. Што рабіць? Байкот жа забаронены. Ды і сэнс ад таго байкоту, які, калі бюлетэні палічылі задоўга да выбараў. Окей, байкот луку не скіне. Гэта праўда. Як ні круці, ён і надалей панясе свой хрустальны суд. Між тым, акрамя агульнанацыянальнага выбару, заўжды і найперш застаецца выбар асабісты. І выбіраць паміж злом большым і злом меншым — гэта ўсё адно выбар зла. Дык ці варта ахвяраваць уласным сумленнем ды уласнай годнасцю дзеля выбару зла? Альбо ўсё-ткі пакінуць магчымасць лепшай будучыні? У мяне ўсё. Да сустрэчы.